Апавяданне 7. Вогненныя духі. Усе селі ля арганістага. У пакоі ўсталявалася цішыня. Толькі шум буры чуваць за сцяною. Арганісты пачаў сваё апавяданне так. Адзін малады чалавек, Альберт, добра выхаваны і адораны прыродай прыгожым абліччам, атрымаў у спадчыну ад бацькоў некалькі тысяч талераў. Не задумваўся, што грошы лёгка страціць, а набыць цяжка, не ашчаджаў, што любіў гульні ды забавы і зразумеў нарэшце, што ўжо яго скарбонка як цела без душы, і сябры, якіх раней было шмат, зніклі. Мальвіна, яго каханая, нарадзілася і вырасла ў горадзе, ведала свет і згаджалася з агульнай думкаю кабет, што сэрца можна аддаць таму, да каго мімаволі цягнецца душа, але руку толькі таму, хто злотам і пашанаю абяцае жыццёвы дабрабыт. Мальвіна кахала Альберта, любіла з ім доўга размаўляць, за такімі прыемнымі размовамі хутка ляцеў вечар, і гадзіннік часта біў на сцяне, лічачы гадзіны, а шэрая зязюля сумна кукавала з адчыненых дзверцаў. Журботны зязюлін голас наводзіць на мяне невясёлыя думкі, сказаў Альберт. Здаецца, ён гаворыць сэрцу, што і вясна мае сваю горыч. Хутка час пралятае, хутка міне маладосць, а чалавек на схіле свайго жыцця на ўсё глядзіць холадна. Мальвіна, давай карыстацца часам, пакуль яшчэ маладое пачуццё робіць нам забавы прыемнымі. Вясна, лета і восень людскога жыцця маюць свае аздобы, сказала Мальвіна, калі чалавек не ведае беднасці і мае чым задаволіць усе свае жаданні. Ці ж багацце найбольшае шчасце? Без гэтага і каханне стыне. Ты любіш, як бачу, грошы, сказаў Альберт. Хто ж не любіць тое, што абавязкова патрэбна? Пачуўшы гэтыя словы, Альберт доўга сядзеў задуманы, нарэшце ўзяў шапку і хоча выйсці. Што ж сёння так спяшаешся дадому? Спыталася Мальвіна. Я чалавек небагаты. Трэба думаць, як жыць на свеце. Трэба было раней гэтым заняцца. Нездарма голас зязюлі наводзіў на мяне смутак. Яна мне нешта напрарочыла. Сказаўшы гэта, ён імгненна выйшаў. Вярнуўшыся дадому, Альберт кінуўся на ложак, але не мог заснуць. Свет паўставаў у ягоных марах зусім інакшы, чым раней. Зразумеў нарэшце, што сапраўдная прыхільнасць і сапраўднае каханне рэдка бываюць на свеце. Дзе ж людскія сэрцы? Розумы толькі пра тое дбаюць, каб апярэдзіць адзін аднаго, гонячыся за марнаю славай, жыць у раскошы і ашукваючы блізкіх і саміх сябе, балбочуць пра веру і пра любоў да бліжняга. Гэтыя думкі страшна абурылі яго, знелюбіў усіх знаёмцаў і ранейшых сяброў, пагарджаў каханнем, зайздрасць і злосць напоўнілі яго душу. Назаўтра Альберт, захоплены страшнаю думкаю, хадзіў самотны па полі. Нарэшце трапіў у густы лес. Там,
блукаючы ў ценю высокіх ялін, ад цяжкага смутку прыйшоў да роспачы. Калі ёсць злы дух, сказаў сам сабе, што абагачае людзей, які б дапамог мне хоць на кароткі час, я пакланюся яму цяпер. Ледзь ён гэта сказаў, бачыць перад сабою. Нехта сядзіць пад дрэвам, на спарахнялым пні велізарнага росту, нос доўгі, востры, твар шчуплы, румяны, барада і валасы на галаве чырвонага колеру, вопратка хоць і злінялая, аднак адсвечвала яшчэ чырвонаю фарбаю. З трывогаю пазіраючы на яго, Альберт застыў у маўчанні. «Убачыў твой смутак», — сказаў незнаёмы, «і гатовы табе дапамагчы. Чаго хочаш? Лепшага жыцця? Пакутаю ад нэндзы, і сябры мне здрадзілі. Пакланіся цемры, і дух агню будзе табе служыць, верне табе золата і сяброў. Будь хітры і празорлівы, бо слабасць характару згубіць цябе. Што трэба зрабіць, каб дух служыў мне? Слухай і адразу выконвай мае парады. Здабудь кроплю крыві са свайго пальца. Альберт здабывае кроў з пальца. Яна адна кропля, сказаў незнаёмы, напоўніць вужаку атрутай. Дык ідзі цяпер з гэтаю крывёю. Выходзячы з лесу, узыдзеш на гару. Там поўзае вужака, якая хацела ўкусіць дзіця, але, перапалоханая крыкам маці, страціла атруту. І цяпер, выгнаная іншымі гадамі, блукае адна. Пазнаеш яе лёгка. Жоўты хвост значыць адсутнасць сіл. Дай лізнуць ёй кроплю твае крыві. У момант займее атруту і сіл набярэцца, а потым ідзі за ёй, яна дасць табе сваю мудрасць і багацце. У кожнай скрынцы агню бачыш духа, а слугою тваім будзе нейкі трон. На кожны твой кліч ён народзіцца з полымя. Сказаўшы гэта, незнаёмы ўстаў, пайшоў гушчар лесу і знік з вачэй. Праз дзікія бары ідзе Альберт у той бок, куды яму паказаў незнаёмы. Выйшаў з-пад лясных шатаў, калі быў самы поўдзень, узышоў на вяршыню пясчанае гары, сустракае велізарную вужаку з жоўтым хвастом, якая, убачыўшы чалавека, не мела сілы ўцякаць, а толькі падняўшы галаву, пазірала вогненнымі вачыма. Альберт на бярозавым лістку паднёс ёй кроплю свае крыві. Вужака праглынула. І адразу пачала знікаць жоўтая масць на ёй, а праз паўгадзіны яна і зусім акрыяла. Вылекаваная вужака пакінула гару, паўзе па хмызах і верасе, всё далей паглыбляючыся ў лес, і Альберт ідзе за ёю хуткай ступою. Калі на захадзе тухла сонца і пачало вечарэць, ён убачыў між дрэў вялікі палац, дзе ў кожным акне было відаць святло запаленых агнёў. Вужака, хутка віючыся па прыступках, трапіла ў вялікую залу гасцёўню, а з ёю і Альберт. Там сталы застаўлены ежаю і віном, чуваць чароўная музыка, люстэркі, карціны на сценах у залатых каштоўных асадах. Доўга дзівіўся Альберт на загадкавыя дзівосы, разглядаючы ўсялякія аздобы гэтага палаца. Пачуўся голас, які запрашаў яго сесці пры стале
есці і піць, бо ўсё дзеля яго прыгатавана. Пасля вячэры з'явілася перад Альбертам вужака, трымаючы ў роце залаты дукат. Яна высока падняла галаву, каб аддаць яго госцю. Альберт узяў. На тым дукаце з аднаго боку выбіта полымя, а з другога карона і выява гадзюкі. Калі задумліва пазіраў на дукат, зноў пачуў голас: «Пакуль маеш яго, будзеш мець золата столькі, колькі захочаш». Вужака знікла, і ён адзін застаўся ў гасцёўні. Успомніў параду незнаёмага, якога сустрэў у лесе, і, гледзячы на язычок свечкі, што стаяла на стале, паклікаў: «Нікітрон!» Полымя свечкі ўсё вышэй і вышэй падымаецца ўгору. І тут з яго ўзнікае высокая, лёгкая і гнуткая чалавечая постаць, саскоквае на падлогу, і вось ужо стаў перад ім чалавек у пунцовай вопратцы. «Якія ў пана будуць загады?» – спытаўся дух. «Хачу імгненна вярнуцца да хаты». Альберт ляцеў у небе вышэй горы лясоў і праз колькі хвілін быў ужо у сваім пакоі. Вярнуўшыся дадому, ён выняў з кішэні залаты дукат, які атрымаў ад гадзюкі, і, кладучы яго ў шкатулку, падумаў сам сабе: «Эх, каб была яна поўная золата!» І ўміг вока шкатулка напоўнілася дукатамі. Цешыцца ён, гледзячы на скарб гэткі, і не верыць, што бачыць тое наяве, доўга стаяў, не адводзячы вачэй ад золата, баючыся, каб не знікла яно. Бачаць суседзі дзіва нечуванае. Альберт купляе найдаражэйшыя люстры, гадзіннікі, дом яго свеціцца золатам і срэбрам, коні і кареты шыкоўныя, лёкае ў дарагіх ліўрэях, быццам меў ён маёнтак з некалькімі тысячамі душ, запрашае да сябе гасцей, дае балі, найдаражэйшых вінаў у яго невычэрпная крыніца. Мальвіна, чуючы пра гэтую неспадзяваную перамену лёсу, дзівіцца, як і іншыя. Адкуль узяліся ў яго такія вялікія грошы? Доўга спадзявалася, што ён, можа, калі наведае яе. Прамінула колькі месяцаў, не прыязджае. Перамяніўся ўжо, дарэмна чакаць. У яго душы цяпер толькі адна пыха. Прыйшла восень, доўгія вечары. Альберт, стомлены забавамі, у якіх доўга бавіў час з гуртам лісліўцаў, вырашыў застацца дома адзін. Сухія бярозавыя дровы гарэлі ў печы, настольны гадзіннік іграў мелодыю, за сцяною шумеў восеньскі вецер. Ён сеў перад агнём і, гледзячы на яго, аддаўся марам. Думаў пра сваё мінулае, пра няўдзячнасць і здраду сяброў, якія некалі кінулі яго, убачыўшы, што ён зазнаў няшчасця і роспачы. Калі так пераходзіў ад аднае думкі да другое, успомніў Мальвіну. Памяць ярка малявала яму прыемныя з ёю забавы да позняе ночы. І той апошні вечар, калі бой гадзінніка з зязюляй стаў пачаткам тае размовы, што давяла яго да невыноснае роспачы. Гэтыя ўспаміны абудзілі ў яго сэрцы рэшткі забытага кахання,
і прыйшло жаданне абавязкова убачыць Мальвіну. Ужо вырашыў быў ехаць да яе, але, крыху падумаўшы, «О, не, — кажа, — яна любіць багацце, а я цяпер багаты і ўладар яе пачуццяў. Не буду зневажаць сябе сёння так, як некалі. Я кіну ёй багаты прэзент, і яна сама адразу з'явіцца ў маім доме». Сказаўшы гэта, паклікаў, гледзячы на полымя, Нікітрон. Бярозавыя дрэвы стрэлілі быццам з пісталета. Вугельчык вылятае з печы, круціцца па падлозе, расце ўсё больш і больш, уздымаецца ўгору, ператвараецца ў чалавечую постаць. І вось стаіць перад ім вялізны Мурын. «Слухаю загад», — сказаў ён, гледзячы на Альберта вогненным позіркам. «Не хачу бачыць цябе ў такім чорным і страшным абліччы», — сказаў Альберт. «Вярніся в агонь і, выкупаўшыся ў белым полымі, з'явіся да мяне з белым тварам, з лагоднейшымі вачыма і ў пекным абліччы маладога чалавека». Мурын, як клуб дыму, кінуўся ў печ. Праз колькі хвілін адтуль вылецеў язык полымя, з якога ў момант утварыўся юнак і, стоячы, чакаў загаду. «Пакуль я напішу ліст да Мальвіны, ты павінен прынесці мне сюды дыяментавыя завушніцы, дыяментавыя бранзалеткі і ўбор на галаву з рубінаў і дыяментаў». Толькі сказаў гэта дух, як бліскавіца вылецеў в акно, і яшчэ Альберт не дапісаў ліста, ўжо ўсе тыя каштоўнасці ляжалі на стале, і ля яго стаяў дух в абліччы юнака. Альберт, заклеіўшы ліст, загадаў аддаць яго Мальвіне разам з каштоўнасцямі, паслаў коні і карету сваю, каб тэрмінова прыехала. Самотны шпацыраваў па пакоі. Думаў, з якой радасцю яна прыме яго дарункі, з якім пачуццём прывітае яго пасля такога доўгага расстання, бо ведаў, што калі кабета бачыць маладога чалавека шчаслівым у багатым уборы, у пышных салонах, ставіць яго вышэй за іншых людзей, у гэты час ён у яе вачах становіцца кумірам. Мальвіна сядзела ў сваім пакоі з суседкай, што прыйшла ў гэты вечар, і размаўляла з ёю пра розныя дзіўныя здарэнні. Нарэшце пачалі абгаворваць Альберта. Адкуль здабыў ён такія вялікія грошы? Бо пра гэта разыходзіліся розныя чуткі. Адны казалі, што ён недзе далёка ездзіў і выйграў мільёны ў карты. Другія, што нібыта выкапаў багаты скарб зямлі. Трэція, што навучыўся недзе чарнакніжніцтву і з дапамогаю злога духа стаў багаты. Але ўсё гэта былі толькі здагадкі. Таксама Мальвіна апавядала сваёй сяброўцы, як раней Альберт часта наведваў яе, нязменна паўтараючы пра сваё шчырае каханне. Успамінала і той апошні вечар, калі холадна даводзіла яму, што без грошай каханне стыне, а ён угневаны імгненна выйшаў з пакоя і больш не вярнуўся. У гэты момант яны пачулі, як нейкі аграмадны экіпаж спыніўся ля ганка. Падхапіліся абедзве, бачаць, карета, а ззаду яе лёкай з'яўляецца незнаёмы малады чалавек, аддае ліст і багатыя падарункі. Мальвіна глянула ў вочы пасланцу, і нейкая трывога пранікла ў яе сэрца. Хацела сказаць яму колькі слоў, але не паспела азірнуцца. Сталася нейкім чынам, што яго ўжо
не было ў пакоі. Яна здзіўлена глядзіць на бляск дарагіх дыяментаў. Такога вялікага багацця і ў сне не бачыла ніколі. Сарвала пячатку з ліста, глядзіць на Альбертаў подпіс, дрыжучы дачытала ліст да канца і стаіць уражаная, не ведае, што рабіць. Альберт прыслаў мне прэзенты, сказала яна сваёй сяброўцы. Піша, каб я ў гэтай карэце тэрмінова прыехала да яго. Не ведаю, што мне рабіць. Без сумневаў трэба неадкладна ехаць. Ці ж не страчу ягоныя павагі за такі смелы ўчынак? Ён не думаў пра гэта, пасылаючы да цябе коней і запрашаючы ў гэты самы вечар прыехаць. Як ён перамяніўся. Раней, калі наведваў мяне, дык кожнае слова яго лучылася з нейкай нясмеласцю, а цяпер такі саманадзейны. Прыслаў багатыя падарункі, мае права быць саманадзейным. Аднак у вялікім свеце не лічыцца ганьбаю, калі хто добра пакарыстаецца багаццем якога пана. Дык я еду, і трэба спяшацца, бо ад нецярплівасці зменіцца ягоны настрой і сустрэне нядобрым вокам. Мальвіна паспешліва пачала апранацца, бярэ найлепшую сваю сукенку. Сяброўка ўбірае ёй галаву, стараецца, каб усё ёй пасавала. Надзела на сябе і дыяменты, што прыслаў Альберт, сядае ў карету. Паўгадзіны ехалі ўжо на месцы. У вітальні сустракае яе Альберт. Запрашае ў гасцёўню, дзе ўсё зроблена з густам і багацце ззяе паўсюль. Дзівіцца Мальвіна з такое нечаканыя перамены яго долі. Альберт у яе вачах зрабіўся зусім іншы. Яго постаці твар набылі дзіўную прыгажосць. У яго размовах Мальвіна заўважыла незвычайны розум і дасціпнасць. Імгненна дарагая садавіна і размаітыя сочывы з'явіліся на сталах. Ён просіць яе выбіраць сабе пад густ. І ў гэты час пачосткі расказвае, як у яго прачнулася жаданне абавязкова сёння убачыць яе. Кожнае слова каханага было ёй прысудам. Ці ўспамінала ты хоць калі пра мяне? — спытаўся Альберт. З тае пары, як мы апошні раз бачыліся. Як жа не ўспамінаць, калі пра тваё шчасце ва ўсіх дамах штодня гавораць? А што гавораць? Рознае, але нічога пэўнага. Няхай людзі мучаць сабе галовы. Я ж скажу толькі, што забагацеў, не крыўдзячы блізкіх. І я не чула, каб каго-небудзь Альберт пакрыўдзіў. Застаючыся ў пакоі адны, яны размаўлялі, прыгадваючы ўсё тое, што было між імі раней. Гадзіннік на сцяне зайграў мелодыю, і ўжо прабіла поўнач. Ці хочаш, Мальвіна, — сказаў Альберт, — убачыць мой хатні тэатр? Хто ж будзе іграць у тэатры, калі нас толькі двое? Маю актораў, зачыненых у шкатулцы. Ураз усе з'явяцца перад табою. Ці не будзе толькі чаго страшнага? Злітуйся, не палохай мяне, цяпер якраз поўнач. Думаеш, я такі жорсткі, што магу жартаваць з твае палахлівасці? Не будзе ніякага страху. Толькі пабачыш цуды, табе незразумелыя. Сказаўшы гэтак, ён узяў агатавы крэмень, крэсіва і, стоячы ля яе, пачынае высякаць агонь.
Нечуваныя цуды бачыць Мальвіна, і скрынкі, што падаюць на падлогу, ператвараюцца ў язычкі полымя, а з гэтых язычкоў нараджаюцца дзеці. На іх галовах гарэлі кучары валасоў, як бавоўна ці лён, што ўзяліся агнём, вочы, як іскрынкі, мігалі чырвоным святлом, і празрыстыя матылёвыя крылцы былі ў іх на плячах. Адны лёталі пад столлю, вырабляючы самыя неверагодныя фігуры, іншыя сваволілі на сталах, канапах, на падлозе, каля люстраў і карцін, перакідваліся ў зверанятаў, птушак, жамяру. «Ах, досыць, досыць ужо!» – закрычала Мальвіна. «Не магу больш глядзець на гэтыя жахі. Нейкі страх мяне забірае». Палахлівае стварэнне. Ці ж іх выгляд мае што-небудзь страшнае? Это ж купідоны, якіх ты, можа, не раз бачыла на карцінах пекныя Венеры. Ах, Альберт, полымя ў іх на галовах, і гэтыя жахлівыя пагляды. Кроў мая замірае. Альберт махнуў рукою, і ўсё знікла, быццам было гэта толькі ў сне. Перапалоханая Мальвіна доўга яшчэ не магла супакоіцца. Ён смяяўся з яе палахлівасці. Калі мінуўся страх і скончыліся жарты, яны бавілі час, пераходзячы ў размовах ад аднаго да другога, аж пакуль узышла на небе дзяніца. Мальвіна, вярнуўшыся дадому, не магла забыць тыя цуды, расказала пад сакрэтам сваёй сяброўцы, і, размаўляючы між сабою пра гэта, вырашылі, што ў вобліку тых дзяцей з'яўляліся злыя духі. Альберт чарнакніжнік і пра гэта, і праз гэта зрабіўся багаты. Такі сакрэт, пераходзячы ад сяброўкі да сяброўкі, хуткім часе ўжо быў вядомы ў гарадах і вёсках. Усюды са страхам пра гэта гаварылі. Старыя нагадвалі маладым і недасведчаным, каб пазбягалі Альберта і сяброўства з ім. У яго доме непрыстойныя забавы, размовы і віно, што пілі без меры, нішчылі маральныя і цялесныя сілы ўсіх тых, хто збіраўся там бавіць час у ганебных уцехах. Прайшоў адзін год, другі. Альберт не шкадуе грошай. Всё робіцца паводле яго волі. Уцехі не спыняюцца. Мальвіна хоць і не сумняваецца ў яго сувязях са злым духам, але падпарадкуецца ягоным жаданням. Аднаго разу Альберт з гуртам гультаёў пры картах і віне бавіўся да поўначы. Гаспадары госці былі ў гуморы. У жартаўлівых размовах адзін з гэтай грамады сказаў: «Ці праўда, Альберт, што ты чарнакніжнік, як сцвярджаюць некаторыя? Выкліч перад намі духа. Мы яшчэ яго ніколі не бачылі». «Я ведаю, — сказаў Альберт, — хто разнёс пра мяне такія пагалоскі. Але не хачу сёння хаваць ад вас гэтага, і зараз усё пакажу вам». Глянуў на полымя свечкі і паклікаў: «Нікітрон!» Са страхам пазіраюць усе на гэтыя неспадзяваны цуд. Полымя свечкі выбухнула пад самую столь, і нечакана ў паветры ўтвараецца празрыстая хісткая асоба, спускаецца на падлогу ў абліччы юнака і чакае Альбертавага загаду. «Як найхутчэй ляці да Мальвіны і запрасі яе да мяне». Дух вылецеў у акно. Прайшло не больш за паўгадзіны, заходзіць у пакой Мальвіна, бледная ад сполаху, і гаворыць дрыготкім голасам: «Навошта ты, Альберт, прывёў мяне сюды? Хочаш выставіць адну на посмех перад гуртам тваіх бяседнікаў? Не будзеш адна.
Ён глянуў на карціны з міфалагічнымі німфамі, кажа: «Вось табе таварышкі!» Толькі ён сказаў гэта, як голыя німфы, пакінуўшы палатно на сцяне ў натуральнай постаці кабет, пачалі хадзіць па пакоі. Все знерухомелі, са страхам паглядаючы на гэтыя цуды. Перапалоханая Мальвіна закрычала жудасным голасам і ўпала непрытомная на падлогу. «Нікітрон!» — паклікаў Альберт. З'явіўся дух, і Альберт загадаў яму аднесці Мальвіну да хаты, дзе яна праз колькі хвілін адчулася, лежачы на ложку ў сваім пакоі, і дрыжала, успамінаючы тыя страхотныя праявы. Суседзям, таварышам і ўсім знаёмым было ўжо вядома, што Альберт страшны чарнакніжнік. Бацькі, сваякі і сябры напамінамі стрымлівалі моладзь, каб яна не мела з ім аніякіх дачыненняў. Шляхетныя людзі стараліся рознымі спосабамі выбавіць яго шаленства і павярнуць да цнатлівага і пабожнага жыцця. Дарэмныя парады і напаміны. У багатым Альбертавым доме штодня поўна бязбожнае і распуснае моладзі. Ён сам усё больш і больш быў нястрыманы ў непрыстойных жадунках і ўчынках, лічыў лухтою любоў да бліжняга, зводзіў і ганьбіў жанчын ды дзяўчат рознага саслоўя. Не пераводзілася ў яго золата, а перад золатам всё цьмее, і гэта яму было даспадобы. Ганаравалі яго лісліўцы і таварышы-распуснікі, але ад бацькоў мужчын і пачцівых людзей сыпаліся на яго страшныя праклёны. Прайшло колькі гадоў, ад усіх гэтых празмернасцяў Альберт адчуў слабасць ва ўсім целе. Раскоша, якую піў поўнаю чарай, зрабілася яму няўсмак, і ўсюды нечакана пачаў сустракаць невыносную горыч. Трывога і смутак пасяліліся ў яго багатых салонах. Аднойчы пачуў голас касцельных званоў. Нехта яму сказаў, што гэта звоняць па нябожчыку. Змяніўся з твару і неспакойны доўга хадзіў сюды-туды па пакоі і слова не сказаў прыяцелям. Адскочыў ад вакна, калі ўбачыў людзей у жалобных уборах з паходнямі ў руках, што ішлі за возам, на якім стаяла труна. Задрыжаў увесь, калі пачуў, што той, хто ўчора з ім баляваў, ужо не жыве на свеце. Неспакой і меланхолія штодзённым цяжарам ляжалі на яго думках. Гурт лісліўцаў нудзіў яго, жанчыны страцілі прывабнасць у яго вачах. У Мальвіны убачыў тысячы заганаў і не хацеў яе больш бачыць. Самотны, задуменны блукаў Альберт па полі, зайшоў у густы лес, убачыў там чалавека з чырвонымі валасамі на галаве і ў пунцовым адзенні, які сядзеў на калодзе. Пазнаў яго. Гэта быў той самы, што вучыў яго, як набыць золата і кіраваць духам. Чаму ж і цяпер ты незадаволены? — спытаўся чырвоны чалавек. Ні ў чым не маю прыемнасці. Нейкі неспакой зацьміў мае думкі. Можа, Мальвіна табе здрадзіла? Мальвіна любіла і любіць багацце, яе каханне мне не патрэбна. Маеш дукат, на якім
яркае полымя, што ўсё перамагае, але спакою купіць не магу. Вогненны дух выконвае ўсе твае загады, але ён спакою не можа прынесці. Не ўмеў ты карыстацца шчасцем, а я казаў: будь хітры і празорлівы, бо слабасць характару загубіць цябе. Ужо не грэе ні залатое полымя, ні вогненны дух, ні погляд каханкі. Я пагарджаю ўсім. Я хачу здранцвець, быць абыякавым, як труп, холодным, як ледяная брыла. Дык паслухай апошнюю маю параду. Збяры ўсіх сваіх таварышаў, і перш чым праб'е на вежы поўнач, ідзі на цвінтар. На магілах убачых язычкі холодных агнёў. Прасі іх да сябе на забавы. Сказаўшы гэта, ён адышоў на некалькі крокаў і знік. Вярнуўшыся дадому, Альберт адразу пастараўся выканаць тое, што яму раіў у лесе той дзіўны чырвоны чалавек. Гасцей пакінуў адных, а сам заспяшаўся на цвінтар. Ноч была ціхая і цёмная, ледзьве відаць былі драўляныя крыжы, дзікія камяні, пастаўленыя сям-там на магілах. Свяціліся язычкі агнёў, нібы ад свечак, што дагаралі. «Холодныя духі», — сказаў Альберт. «Сёння вас запрашаю да сябе, хачу вашай дапамогі, хачу быць падобны да вас і пагарджаць светам». Толькі сказаў гэта, як з'явіліся перад ім белыя прывіды волатаў дзіўных і страшных абліччах. Яны кланяліся, даючы знаць, што ахвотна выканаюць ягонае жаданне. У доме ў Альберта шум і вясёлыя размовы чуваць у асвечаных салонах. Вярнуўся гаспадар, бледны, на твары неспакой. «Што з табою дзеецца, Альберт? Чаму ты такі маркотны? Які неспакой хвалюе твае думкі? Пра што турбуешся? 100 гадоў, раскідваючы скарбы, што дала табе фартуна, не зможаш іх усё адно страціць». Гаворачы гэта, віталі яго адзін за адным госці. «Хто з нас будзе так доўга жыць?» — сказаў Альберт. «Не затрымае чалавек захаду сонца, каб дзень падоўжыць, і весялосць не прыкліча, калі яна прэч уцякае. Навошта зважаць на невясёлае? Хто ведае, якая будзе будучыня? Давайте жыць сённяшнім днём», — сказаў адзін з гасцей. «Выпі з намі, змрочныя думкі прэч уцякуць». «Віно весяліць сэрца», — сказаў другі. «Што будзе пасля? Навошта думаць цяпер? Нясі віна мне жыва, хай пройдзе дзень шчасліва, душой клянуся, дружа, што мушу піцца дужа». «Чакаю запрошаных гасцей», — сказаў Альберт. «Яны ўпершыню наведаюць мой дом. Адкуль і якіх гасцей чакаеш? Убачыце і будзеце ведаць. Дык старайся іх прыняць з весялейшым тварам, чым маеш цяпер. Вып'ем за здароўе гаспадара». Пеніцца віно ў келіхах, грымяць віваты. «Няхай жыве Альберт!» Падхмеленыя моцнымі трункамі, яны пахваляліся адзін перад адным, хто больш выпіць можа. Шум і гамана вясёлых гасцей адзываецца ва ўсіх пакоях. Сам гаспадар, захоплены вясёлай грамадою, асушыў не адзін келіх моцнага віна, але яно слаба падзейнічала на яго.
Хвіліннае забыццё дало спачыць думкам, і зноў вярнуўся смутак мучыць ягоную душу. Поўнач. На далёкай вежы б'е 12, прабіў гадзіннік у кутку гасцёўні і ледзь дайграў мелодыю, нечакана патухлі васковыя свечкі. Адна толькі лямпа свяціла бледна, нібы пакрытая густою імжою. З'явіліся па кутах і пасярод салона жахлівыя монстры. Велізарныя стварэнні ў белым, вочы гарэлі як агонь, гангрэнавыя плямы палілі іхнія твары, чарнелыя шкілеты абапіраліся спарахнелымі рукамі на мэблю, знік гарэлачны чад, перапалоханыя госці з крыкам уцякалі з дому, і іншыя, знепрытомніўшы, пападалі на падлогу. Нямы бледны. Альберт пазіраў на гэтых пачвараў. Дрыготка прабегла па целе і адчуў гэты час, што нейкі мароз увайшоў у яго грудзі, і ён застыў увесь ад холаду. Зніклі гэтыя страшныя монстры, апрытомнілі перапалоханыя бяседнікі, але не вярнулася цяпло, каб сагрэць Альберта. Увесь быў халодны, як кавалак золата. Жыў ён яшчэ некалькі гадоў, але ўжо нішто не магло яго сагрэць. Увесную ў летнюю спякоту мароз прабягаў па ўсіх яго жылах, рукі і ногі былі заўсёды застылыя. Кажуць, што калі хто сядаў блізка ля яго, каб пра што-небудзь пагаманіць, з вуснаў яго ішоў такі холад, што нельга было вытрываць і колькі хвілін. Уначы прыходзілі яго тыя самыя страшныя здані, якіх ён запрашаў да сябе з магіл, і часта чуў нейкія дзіўныя галасы, якія клікалі яго: «Альберт! Альберт!» Не толькі ў змроку, але і сярод белага дня. Пытаўся ён у людзей, што яго часам наведвалі, ці не чуе хто-небудзь з іх галасы, што клічуць яго па імені. Усе са здзіўленнем адказвалі, што не чуюць аніякіх галасоў. Абазнаныя ў сваёй справе медыкі, прывезеныя з далёкіх краёў, параіўшыся, прызначалі яму размаітыя лекі, але руплівасці веды дактароў не маглі яму дапамагчы. Божая кара! Нарэшце кранула чарнакніжніка і спакусніка, паўтаралі старыя людзі. А між простым людам па вёсках і мястэчках хадзілі чуткі, што Альберта за бязбожнае жыццё мучаць усе трасцы разам, ні на хвіліну не даючы яму спакою. Найчасцей ён быў самотны, назаўсёды зніклі балі і шумныя забавы, рэдкі госць наведваўся, і той, змучаны халоднаю размоваю, стараўся як мага хутчэй пакінуць ягоны дом. Пакінулі ўсе. Часам толькі лёкай з'яўляўся на голас пана. Дзень быў хмурны, шумеў вецер, сонца закрывалі аблокі. В Альбертавым доме панавала цішыня, нібыта ў якой пустэльні. Чуваць былі галасы крумкачоў, вялікая чарада якіх кружылася ў паветры над яго дахам. У вечаровым сутонні вокны нібы жалобаю былі завешаныя, доўга не з'яўляўся ў шыбах агеньчык свечкі.
знайшлі ягоны труп. Сканаў, седзячы на крэсле. Рукі і ногі здранцвелі, нібыта ад моцнага зімовага марозу. А з Мальвінай, каханкай яго, што сталася? Спытаўся завальням. Мела дыяменты і грошы, лёгка і мужика знайшла. Гадзіннік з зязюляю не наводзіў на яе сумных думак. Выехала ў сталіцу і сярод шуму вялікага свету забылася пра мінулае і пра Альберта. Заўсёды такая смерць тым людзям, сказаў дзядзька, што шукаюць шчасця на гэтым свеце, а пра будучае жыццё не дбаюць. Як жахліва памёр гэты няшчасны Альберт. Арганісты ўстаў з месца і сказаў, гледзячы ў акно: некалькі зорак свеціцца на небе, і вецер сціх. Заўтра будзе добрае надвор'е. Перш чым вярнуцца да хаты, мне трэба яшчэ сюды-туды заехаць. Дык, пане Завальня, дазволь ужо адпачыць па-дарожнаму. Мне трэба заўтра раненька ўстаць. Гасцям ужо падрыхтавалі пасцелі, пасля пацераў патушылі агонь, і я, думаючы пра няшчаснага Альберта, заснуў. Куцця. Я прачнуўся і, лежачы яшчэ ў пасцелі, прыгадваў апавяданні сляпога Францішка і арганістага. Плачка, сын буры, вогненныя духі. Все гэтыя цуды паўставалі ў маіх думках у дзівосных, маркотных і страшных карцінах. Тут дзядзька адчыніў дзверы і, гледзячы на мяне, сказаў: «Вставай, Янка, не прывыкай да ляноты. Зімовыя ночы доўгія, можна выспацца. Все бадарожныя яшчэ перад світаннем выехалі. Цяпер толькі паны спяць да дня. За іх іншыя думаюць і працуюць. Памятай, што ты чалавек бедны, мусіш сам служыць, дык адвыкай ад такіх звычак». Завальня надзеў футра, выйшаў на падворак. Загадаў парабкам падкідаць снежныя сумёты ад вокнаў дому і ад сцен спіжарні. Я хуценька ўстаў, у хаце было ціха і змрочна, святло слаба прабівалася праз шыбы, пакрытыя лёдам і засыпаныя снегам. Уваходжу ў чалядны пакой, там на лаве сядзеў сляпы Францішак, а пані Мальгрэта, гатуючы куццю, расказвала яму пра сваю гаспадарку. Пра курэй розных парод, якіх яна разводзіла, маючы велізарнага пеўня на высокіх нагах, але ён быў такі нязграбны, што звычайны маленькі пеўнік яго перамагаў і не раз крывавіў. Пра гусей, якіх улетку хоць і заўсёды добра глядзела, але не магла ўпільнаваць ад лісіц. Казала, як аднаго разу на возеры паляўнічы адным стрэлам забіў некалькі свойскіх качак, мяркуючы, што гэта дзікія. І з таго часу трэба мець іх на воку, каб далёка не адплывалі ад дому. Калі так размаўлялі, дзядзька пастукаў у вакно, кажучы: «Бачу здалёк, па возеры нехта едзе. Здаецца, гэта пан Марагоўскі з дзецьмі вяртаецца з Полацка. Загадай, каму вас, пані, хутчэй упарадкавацца ў пакоі. Дасюль яшчэ падлога не падмецена». Імклівыя коні павярнулі з вялікай дарогі, мінулі бераг возера і ўжо ля брамы. Дядька сустракае гасцей. У возе сядзеў пан Марагоўскі, ля яго трое дзяцей, ухутаных мядзведжым футрам і абвязаных хусткамі так, што толькі вочы відаць. Выбегла з дому пані Мальгрэта, і дзяцей унеслі ў пакой.
На снеданне было пададзена падагрэтае піва. Шкаляры, пачуўшы цяпло, зашумелі, як пчолы ў вуллі. Кожны апавядаў пра сваю вучобу, пра таварышаў, настаўнікаў, пра розныя школьныя выпадкі і здарэнні. Сляпы Францішак далучыўся да іх, і яны пад сакрэтам расказалі яму свае вершы, якія вывучылі на памяць, каб павіншаваць бацьку. Перада мною яны хваліліся ўзнагародамі за іспыты. Дасталі са скрыначкі абразкі клаўбера розных памераў, крыжыкі і медзяныя медалькі. Шмат расказалі вывучанага з альвара і шмат пераклалі з лаціны святое гісторыі. Пан Марагоўскі пацвердзіў бацьку, што Стася і Юзіка за стараннасць у навучанні і за добрыя паводзіны хвалілі і ўзнагародзілі ксёндз-прэфект і настаўнікі. Дзядзька цешыўся гэтым, абяцаў ім пашыць новыя капоты і даць грошай на розныя школьныя патрэбы. Доўга цягнулася размова пра полацкі кірмаш «Краснік». Марагоўскі апавядаў пра кошт жыта, аўса і ячменю, пра свойскіх птушак, якіх там шмат адусюль прадаецца, пра кошт ільну, пянькі і пра купцоў, што прывезлі з іншых гарадоў хусткі, сукно, ядваб, баваўняную крамніну ды іншыя тавары для ўбораў. Пра знаёмых паноў, што прыехалі па сваіх справах і каб набыць патрэбныя ў гаспадарцы рэчы. У размовах прайшоў цэлы дзень. Сонца схавалася за лес, звечарэла. Некалькі суседзяў, што жывуць ля возера Нешчарда, запрошаныя з жонкамі і дзецьмі на куццю, прыехалі да майго дзядзькі. Паказалася першая зорка на небе. Пасярод пакоя паставілі доўгі стол, заслалі яго сенам і накрылі белым абрусам. На стол падалі постную ежу з мёдам і найлепшую рыбу. Завальня ламаў аплатку з панам Марагоўскім, а пасля па чарзе з кожным госцем. Апавядаў, як колісь князь Агінскі, добры і ласкавы пан, запрашаў да сябе на гэты вечар усіх суседзяў, не зважаючы, ці ён бедны ці багаты, абы толькі шляхціц і прыстойны чалавек. З незвычайнай сардэчнасцю прымаў гасцей, шчыра і адкрыта з кожным размаўляў, бавіў іх, апавядаючы размаітыя даўнейшыя гісторыі. Марагоўскі прыгадваў, што раней гэтых абрадаў свята трымаліся ва ўсіх дамах нашага павета. Сёння ўжо не тое. У некаторых паноў змяніліся старыя звычаі і парадкі, за што Бог не дабраслаўляе. І часы ўсё горшыя і горшыя. За гэтай размоваю асобныя госці, седзячы пры стале, падсоўвалі руку пад абрус, выбіралі на ўдачу даўжэйшую сухую сцяблінку, паказвалі адзін аднаму, загадвалі, ці высокі будзе наступнай вясною расці лён, а апаненткам прадказвалі хуткае замужжа. Шукалі пад сенам зярнятак жыта, пшаніцы ці іншага збожжа, бо яно, выпадкам знойдзенае ў гэты вечар пад сенам на стале, вешчавала вялікія ураджаі. Пасля вячэры, гледзячы на яснае зорным сяйвом неба і на вогненныя дарогі метэарытаў, выказвалі надзеі на добрую вясну і на багаты збор садавіны і гародніны ўвосень. О, салодкія ўспаміны забаў і звычаяў роднае зямлі! Як кароткае шчасце, як прыемны сон, як вера бацькоў. Навек застануцца яны ў памяці. Яны наймілейшая забава самотным думкам, па іх, як выгнанніца з раю, сумуе заклапочаная душа.
Думкі самотніка. На беразе фінскае затокі, дзівячыся чароўным малюнкам травеньскіх начэй, сядзеў я ад захаду да ўсходу сонцам. Не было зорак на небе. Белае святло заліло нябеснае скляпенне і ўсю марскую прастору. Травеньскія ночы чужое краіны. Вы заўсёды былі сведкамі маіх тужлівых і самотных песень, калі тут, на беразе затокі, агорнуты думкамі, успамінаў я горы і лясы роднае старонкі. Гараць залатым полымем вяршыні святынь сталіцы. Якая цішыня пануе ў паветры. Зазваніў гадзіннік з вежы, і моцнае яго гучанне дасягае далёкіх ваколіц горада. Човен плыве па спакойнай вадзе. Чую вясёлыя песні матросаў. У пышных садах гучыць музыка, да позняга часу доўжацца вясёлыя забавы, і не скончыліся яшчэ прыемныя спатканні пад шатамі паркавых дрэваў. Травеньскія ночы радзімых ваколіц. Мілей мне было сустракаць захад сонца на беразе Нешчарды. Не параўнаеш самую вытанчаную музыку з пяшчотным і чароўным спевам салаўёў і самотным голасам зязюляў. Дзікія лясы, мілейшыя за пышныя паркі. Шум вашых галін акунаў мяне ў роздум, у засені вячыстых дрэў. Я заўсёды адчуваў нейкія неразгаданыя таямніцы прыроды. У народных апавяданнях сустракаў пачуццё і праўду, адчуваў іх мудрасць і малітвы цэлага народа. Мілей гэта ў 100 разоў, чым халодныя забаўкі ў багатых салонах. Мора. Я чытаў пра цябе вершы паэтаў, ціхія, бурапенныя твае хвалі параўноўваў з роднымі азёрамі, калі яны зіхацяць, як крышталь у зарослых берагах або шумяць у буру. Калі я быў яшчэ зусім малады, дык упрыгожваў людзей дабрынёю і справядлівасцю, а будучае надзеяю, і быццам у бяспечным порце ціхамірна марыў у той час пра навальнічнае неба і пра велізарныя акіянскія хвалі. Мора. Тваіх глыбінях быў для мяне іншы свет, шчаслівы і дзіўны, пра які столькі апавяданняў я чуў з вуснаў простага люду. Там жыла калісь дзяўчына Ганна, дачка вялікага акіяна, каралева духаў, цуд хараства. Нябачная моц зямлі і мора імгненна выконвалі ўсе яе загады. Цуд дабрыні яна ацаніла шляхетнасць хлопца, які спусціўся на дно і стаў перад вялікім акіянам, каб адслужыць яму за вяртанне свайго бацькі на родную зямлю. Але ён быў слабы чалавек і не мог выканаць наказы пана мора. І тады Ганна, выручаючы каханага, загадала духам, і за адну ноч з'явіліся палацы з караляў і дарагога жэмчугу. Ацаніў акіян дабрачыннасць і мудрасць хлопца, даўшы яму за жонку сваю дачку Ганну. Мора, сёння я не так ужо думаю пра цябе.
Ты нагадваеш сляпую фартуну. Узбагачаеш людзей і кідаеш у бяздонныя глыбіні. Нішто не расчуліць тваё зімовае ўлонне, калі няшчасны ветразь, занесены хваляю далёка ад роднай зямлі, гіне самотны на пустэльных берагах вострава ад тугі або ад голаду. І ў яснае надвор'е не дрэмлюць на тваім дне ненажэрныя пачвары, пазіраючы з адкрытаю пашчаю на марскіх вандроўнікаў. О, мора! Ты нагадваеш свет, па якім чалавек ідзе рознымі пуцінамі жыцця. Хутка зменіцца надвор'е, вецер з усходу, бялеецца над вадою надзьмуты ветразь. О, людзі вялікага свету! Паглядзіце на неба з вашых высокіх і пышных гмахаў. Над морам і над горадам вісяць густыя воблакі, а з іх нараджаюцца ў гары дзіўныя прывіды. У паветры будуе нехта велізарны замак, валы і сцены акаляюць яго. Вырастаюць высокія гмахі і вежы, непадалёк становяцца ў баявы парадак на конях волаты рыцары. Але праз колькі хвілін відаць толькі руіны, а ўсё войска перамянілася ў клубы дыму. Як вужака прабегла вогненная маланка пасярод хмары. О, людзі вялікага свету! Паглядзіце на неба з вашых высокіх і пышных гмахаў. Зразумейце гэтыя знакі у пэўных абрысах аблокаў, якія заўсёды перад вашымі вачыма. Божая рука папярэджвае вас, што няма нічога вечнага на зямлі. Гмахі вашы ператворацца ў руіны. Моц, багацці, гонар і слава рассеюцца і знікнуць, як лёгкі дым у паветры. Вясна! Кароткі твой усмех, кароткі твой павеў лагоднага ветрыку, нядоўга цешаць вока барвы садоў. Вільготныя туманы засцелюць зямлю, паляцяць птушкі ў вырай, пачнецца вецер і разнясе жоўтую лістоту па могілках, раскідваючы ля ўзножжа цудоўных помнікаў і нямых стодаў, якія стаяць на магілах знакамітых людзей. Калісьці фартуна на дарозе жыцця сыпала ім кветкі. Сёння халодны мармур заносіць пяском вецер. І імя іх сканае ў пустэльні нябыту, калі ў жыцці не ўвянчалі яны свае галовы каронаю праўды. Праўда, пасланніца неба ў гэту юдоль цярпення. Ты анёл, ахоўнік і настаўніца ў пілігрымцы жыцця, асвятляй нас сваімі промнямі. Калі праўдзівую веру, найдаражэйшы скарб нашых бацькоў, найчысцейшае святло неба хочуць зацьміць туманы вытанчаныя мудрасці пыхлівых і хлуслівых філосафаў. Калі прырода спіць пад снегам, вые паўночны вецер, мінаюць доўгія цёмныя ночы, тысячы агнёў палаюць у вокнах гмахаў. Не перапыняецца вясёлае жыццё сталіцы. І я самотны, люблю аддавацца марам. Мая думка ляціць далёка да родных ваколіц, выклікае з магіл паважаных старых, бачыць іх забавы і чуе размовы пра шчаслівыя часіны, пра залаты век, калі чалавек араў сваё поле, будаваў дом сабе і сваім дзецям. Тады ўраджаі былі лепшыя, весела спяваючы працаваў араты ў полі, у лясах вялося безліч ласёў і дзікіх коз, і паляўнічы лёгка знаходзіў звера, і рыбак з пэўнай надзеяй закідаў нерад у ваду.
Але калі людзі размежылі жалезным ланцугом палі ды лясы, калі кожны захацеў стаць багатым панам, мець дарагую вопратку і пышныя кареты, усё змянілася на свеце. Багатыя пачалі прыгнятаць бедных, і ўгневаны Бог не дабраславіў людскую працу. Змяніліся ураджаі, мядовая раса, падаючы страшнаю атрутаю на травы перад узыходам сонца, не раз вельмі шкодзіла жывёле. І цяпер яшчэ старыя, апавядаючы маладым аповесці даўніх часоў, успамінаю дзіўныя знакі на небе, калі на беразе Балтыйскага мора сышліся дружыны шведаў з велізарным войскам паўночнага Цэзара. Дрыжала Нарва і іншыя фартэцыі ад зброі пераможцаў. Зарыва страшных пажараў, плывучы в аблоках ад марскіх берагоў, не раз апоўначы залівала крывёю неба над усёй Беларусю. Люд, дрыжучы, пазіраў угору, дзе ў хмарах, што дыміліся крывёю, змагаліся палкі конных і пешых волатаў, і не раз гэты відзеж трываў на небе да ўзыходу сонца. Часта тэмаю іх размоў бывае лебедлівы год, калі падчас тае шведскай вайны валадарылі па ўсёй Беларусі голад і чума. Зямля тады была без снегу, пагоркі без травы, падобныя былі да бясплодных стэпаў. Паўночны вецер, пралятаючы над голымі палеткамі, нібы над пясчанымі стэпамі, змятаў сухую зямлю і забіваў сваім дыханнем кволую рунь. Ад моцных маразоў трэскалася зямля, гінула рыба ў скаваных таўшчэзным лёдам азёрах. Прыйшла вясна, ажылі дрэвы і лугі, але сэрца гаспадара працяў цяжкі смутак. Палі былі пакрытыя лебядою. Жытнёвыя каласы раслі за некалькі сажняў адзін ад аднаго. На берагі азёраў хвалі выкідвалі мноства нежывое рыбы. Голад і чума распаўзліся па цэлым краі. У вёсках апоўначы пад вокнамі некаторых хацін здараліся незвычайныя і страшныя цуды. Сонных абуджаў моцны крык дзіцяці. Але калі хто выходзіў, каб забраць дзіця ў хату, дык нікога не бачыў на панадворку і плачу не чуў, а толькі вылі каля суседніх дамоў сабакі. Такія выпадкі, часта паўтараючыся, даводзілі ўсіх да найвялікшай роспачы. «Кара Божая за цяжкія грахі», — казаў люд, і штодня перад абразом прачыстая маці заліваўся слязьмі. Успамінаюць у размовах сваіх з удзячнасцю і пачуццём і пра вас, вялікія душы, што былі дабрадзеямі вашым падданым, суседзям і няшчасным землякам. Падчас неўраджаю шчодраю рукою давалі вы дапамогу бедным сялянам, удовам і сіротам. Люд, гнаны жорсткім лёсам і несправядлівасцю, падтрымлівалі мудраю парадаю, уваскрашалі ў сэрцы надзеі, паказваючы ўсемагутнасць Божую і міласэрнасць. Ніхто без суцяшэння не выйшаў з вашага дому, і прыгрэты жабрак, пакідаючы вашы парогі, з уцехай у сэрцы дабраслаўляў неба. Не шукалі вы ўзнагароды на гэтай зямлі за дабрачыннасць, не шукалі вы марныя славы, за якой ганяюцца слабыя людзі, як дзеці за цацкаю.
вашы ўзнагароды, ваша слава перад тварам Бога. О, вялікія душы! Стаяць без аздобы вашы магілы, няма слупоў мармуровых, там бярозы. Рассыпалі цені жалобы па каменні імшыстым ды крыжах хваёвых. О, вялікія душы! Бог праўды анёла зноў пашле, каб усіх вас успомнілі дзеці, і натхніцца шляхетнасцю вашаю моладзь, і вякі залатыя над краем засвецяць. Днём святога суда свет агорне трывога, збудзіць мёртвых сурма, і зямля скаланецца. Вось тады все вы станете тут перад Богом у пашане і славе навечна, здаецца. Госці у хаце завальні. Перад Новым годам мой дзядзька, сляпы Францішак і двое суседзяў успаміналі мінулыя часы, размаўлялі пра ўраджаі і пра няшчасці, якія зазнаў гэты край, калі пасеяны хлеб загінуў у полі, і жывёла прапала ад пошасці. Гутарылі, як палепшыць палеткі і сенажаці, як завесці добры статак, пра выгаду, якую можа мець з гэтага дбайны гаспадар, і як прышчэпліваць садовыя дрэвы. Да полудня і папалуднаваўшы, нязменна гаварылі пра гэта. Нарэшце дзядзька сказаў гасцям: на другі дзень калядаў я гасціў у пана Марагоўскага. Шмат там было асобаў, якіх я бачыў упершыню. А іх размовы не маглі мяне захапіць. Бог ведае, што там казалі, пераходзячы ад аднае тэмы на другую. Размаўлялі пра сабак і коней, пра шчасце і няшчасце ў картах, лаялі і хвалілі сваіх прыяцеляў. Перайшлі нарэшце да Бібліі. Тут ужо сапраўды паказалі, хто яны. Разважалі пра тое, чаго не разумелі, ды, можа, і не чыталі. Пан Марагоўскі не мог вытрымаць і папрасіў іх, каб не паказвалі дурнога прыкладу моладзі і кабетам. Цудоўна баўлю я сённяшні дзень з добрымі суседзямі. Нашыя размовы не абражаюць Бога. Гэта залатая моладзь новага часу, сказаў пан Сівоха. Будзе мароз на маладую крапіву, а памятаюцца, як іх кране ў гневе рука Божая. Я заўважыў, сказаў дзядзька, што Янка час тых размоў сядзеў моўчкі і пазіраў здалёку, зусім не хацеў лезці ў тыя спрэчкі. Памятаю, дзядзечка, словы, якія чуў я ад майго настаўніка. Людзі робяцца недаверкамі не таму, што бачаць у веры нейкія недарэчнасці, а таму, што, маючы бездапаможны розум і прытупленыя распусным жыццём пачуцці, не могуць ні адчуваць, ні кахаць, ні разумець праўду рэлігіі. Дык я маўчаў, бо якая карысць спрачацца з людзьмі, якія маюць такія абмежаваныя веды і пачуцці. Гэта праўда. Яны не разумеюць, што значыць быць добрым чалавекам, а думаюць толькі пра заслугі ды гербы сваіх продкаў. Але чаму ж не пераймаць іх у даўніх цнотах? Даўней шанавалі веру, і Бог дабраслаўляў жыццё. Стась, перапыняючы размову, сказаў бацьку:
А хто сёння будзе апавядаць гісторыі? Твая чарга, сказаў той, усміхаючыся. Я, тата, раскажу пра Твардоўскага. Добра, раскажы пра яго, будзем усе слухаць. О, я шмат чуў пра Твардоўскага, сказаў пан Латышевіч. Гэта быў вялікі чарнакніжнік, але Стась, можа, раскажа нешта новае. Твардоўскі і вучань. Гаспадар, у якога мы жывём, сказаў Стась, апавядаў нам, што Твардоўскі хадзіў у школы ў Полацку. Вучыўся добра, ды толькі не слухаўся настаўнікаў. Пакрыёма чытаў забароненыя кніжкі і такім чынам дайшоў да таго, што зусім не баяўся смяротных грахоў. Нарэшце навучыўся чарнакніжніцтву і душу сваю прадаў злому духу. А прафесары і ксёндз-прэфект нічога пра гэта не ведалі і зрабілі яго дырэктарам некалькіх шкаляроў з пачатковых класаў. Твардоўскі у вольны ад заняткаў час бавіў даручаных яму вучняў, сяды-тады паказваючы ім дзіўныя рэчы. Аднаго дня надвор'е было яснае і ціхае, вучні ў пакоі з адчыненага вакна пускалі ў паветра мыльныя бурбалкі. Твардоўскі, стоячы побач, сказаў: «Глядзіце, на вашых бурбалках д'яблікі лётаюць у паветры». І сапраўды? Яны ўбачылі, што на мыльных бурбалках сядзелі нейкія стварэнні накшталт крылатых купідонаў. Вочкі маленькія, светлыя, робячы дзіўныя грымасы, пазіралі на ўсіх. Адзін перапалоханы шкаляр закрычаў: «Езус Марыя!» І ўсё вока мгненна знікла. А пра гэта ані ксёндз-прэфект, ані прафесары нічога не ведалі. Сярод тых шкаляроў быў Гугон, якога Твардоўскі любіў болей за іншых. На праходках за горадам найбольш з ім гутарыў, калі Гугон хацеў што купіць і прасіў грошай, ніколі яму не адмаўляў, хваліў яго заўсёды, нібыта той вучыўся лепей за іншых. Твардоўскі ад 9 гадзіне вечара, калі студэнты клаліся спаць, меў звычку выходзіць з дому і да поўначы бавіўся дзе-небудзь у горадзе ў сваіх знаёмых. Асобны пакой, дзе ён часам займаўся адзін, зачыняў на замок. Ніхто з калегаў не ведаў, якія ў яго былі кніжкі, і Гугону не дазваляў заходзіць туды аднаму. Неяк ён выйшаў з дому і, забыўшыся, пакінуў ключ у замку, і дзверы не зачыненымі. А 10 гадзіне ўсе пайшлі спаць. Гугон жа не тушыў святла і сядзеў адзін. Калі прабілі поўнач на званіцы езуіцкага касцёла, а Твардоўскі яшчэ не вярнуўся дадому, Гугон убачыў у замку ключ і незачыненыя дзверы. Уваходзіць у пакой, на стале бачыць велізарную кнігу ў старасвецкім пераплёце з пергаменту. Зірнуўшы ў яе, ён здзівіўся, бо першы раз у жыцці сустрэў белы друк на чорнай паперы і ледзь прачытаў паўстаронкі. З'явіўся перад ім чараваты карузлік, вочы свяціліся белым агнём, твар чорны, як вугаль. «Навошта ты мяне выклікаў?» — сказаў злы дух, гледзячы на Гугона, але таму заняло мову ад пярэпалаху. Угневаны шатан выцяў яго і забіў на месцы, а сам знік. Пасля поўначы Твардоўскі вярнуўся дадому
і знайшоў у пакоі мёртвае цела свайго прыяцеля і разгорнутую кнігу. Зразумеў усё і хуценька выклікаў да сябе шатана. «Чаму ты забіў няшчаснага юнака?» – спытаўся чарнакніжнік. «Таму, – сказаў злы дух, – каб не раскрыў тваю таямніцу ўсім, хто не павінен ведаць пра яе. Тут трэба было зрабіць іначай. Ані ты, ані я жывіць яго не можам. Цяпер мяне могуць пакараць як забойцу. Трэба затаіць гэтае злачынства. Залазь у яго цела, будзеш Гугону замест душы, пакуль не прыйдзе яму час паміраць». Д'ябал імгненна залез у цела, і Гугон ажыў, але стаў зусім іншым. Вочы блішчалі, ды гэты бляск быў прыкры, твар у яго быў той самы, ды ў ім было штосьці агіднае. Прыйшоў ён у школу, прафесары і аднакласнікі бачылі ў ім нейкую перамену, аднак ніхто не мог дазнацца таямніцы. На імшы паводзіў сябе нясціпла, смяшыў і іншых, а калі ксёндз падносіў святое прычасце, дык ён не мог вытрываць і выбягаў з касцёла, прыкладваючы хусцінку да носа, нібыта спыняў кроў. Калі пакаранні і напаміны не дапамагалі, яго выгналі са школы. І ён заўсёды быў вялікім непрыяцелем усім езуітам. На ксяндзоў пісаў пасквілі, філасофстваваў, выступаў супраць святой рэлігіі, усім паказваў паганы прыклад, хто толькі з ім пачынаў размову. Пасля пакінуў Полацак і невядома дзе згінуў. «Брава, Стась!» – сказаў пан Сівоха. «Кароткае апавяданне, але добрае. Пэўна, сёй той з нашых маладых панічоў і цяпер яшчэ паўтарае думкі таго д'ябла, што быў у Гугонавым целе». «Это навука, Стась, – сказаў дзядзька, – што трэба ўнікаць злых людзей. Сяброўства з Твардоўскім загубіла Гугона, і шатан атрымаў магчымасць распаўсюджваць зло». «О, калі б той пан Гугон, – сказаў Латышевіч, – у сваім жыцці на гэтым свеце быў суддзёю, сакратаром або іншым якім чыноўнікам, дык што б рабілася?» У час гэтай размовы пані Мальгрэта прынесла ліст з чаляднага пакоя і сказала: «Як уж прыйшоў, вось ліст ад пана Марагоўскага». Дядька прачытаў і, аддаючы мне, сказаў: «Пан Марагоўскі вельмі ласкавы да цябе. Просіць, каб ты да яго прыехаў. Можаш сабе ехаць заўтра пасля святой імшы і пабыць дзён колькі. Але няхай зойдзе сюды Якуш. Это чалавек гаваркі. Вельмі я ўпадабаў ягонае апавяданне пра ваўкалака». Калі той зайшоў у пакой, дзядзька загадаў даць яму выпіць, закусіць, а сам загаварыў пра гасцей, якіх бачыў у доме пана Марагоўскага. Найбольш дзіўным майму дзядзьку здаўся доўгавалосы, худы, вусаты пан Чупкевіч, які заўсёды бубнеў пра знакамітасць сваіх продкаў, пра намер ажаніцца, бо яго справы ў крытычным стане і абавязкова трэба шукаць жонку, якая мела б прынамсі хоць 200 душ пасагу. Пачуўшы пра Чупкевіча, Якуш пагардліва зморшчыўся і сказаў, ківаючы галавою: «Няхай бы той Чупкевіч перглянуў на сябе, чаго вартая ягоная душа. Прадаваў маладых хлопцаў і дзяўчат Бог ведае якім людзям, не зважаючы на слёзы бедных матак. Памучыў людзей, адкажа перад Богам. Хай бы
сабе пашукаў белую сароку. Адпаведная пара была б. Дзіўлюся, што наш пан, які пра сваіх падданых клапоціцца, як бацька пра дзяцей, запрашае яго да сябе. Ты раскажы мне, попрасіў дзядзька, што гэта за белая сарока, пра якую згадаў. А ўжо лепей пану пра белую сароку распавяду, чым гаварыць пра Чубкевіча. Няхай яго Бог пакарае.